Усім прывітанне сонейкі, усім вітаначкі сябры. Вельмі рада вас побачыць на гэтым канале. Спадзяюся, што ўжо вы дазналіся, што мы сёння будзем праходзіць аднародныя члены сказа, што гэта такое, з чым гэта ядуць і калі мы ставім знакі прыпынку. Давайте з вами спачатку пазнаёмімся. Хто яшчэ мяне не ведае, я Кацярынка. Вы можете называць Кацярына, Кацярынка, Катя, Кацярына Еўгеньевна, як вам будзе зручней. Падчас свайго паступлення я набрала 396 балаў. З'яўляюся ўладальніцай пахвальнага водгуку заключнага этапу алімпіяды рэспубліканскай па беларускай мове і літаратуры. І ў 2026 годзе ў мяне было 15 стабальнікаў. Гэта проста неверагодная лічба. І 54 вучні, якія здалі ЦЦТ на 90 плюс балаў. Трымайце проста гэта ў галаве, неверагодна цудоўная думачка. Давайте будзем пачынаць разбірацца. Што такое аднародныя члены сказа? Аднародныя члены сказа гэта два або некалькі членаў сказа, якія выконваюць аднолькавую ролю ў сказе. Мы з вами будзем іх аднолькава падкрэсліваць. Далей адносяцца ў сказе да аднаго і таго ж слова і адказваюць на адно і тое самае пытанне. Глядзіце, збіралі грыбы і ягады. Ну, давайте паразважаем, гэта аднародныя ці не. Збіралі мы што? Вот чамусьці не піша. Збіралі што? Грыбы і збіралі што? Ягады. Яны адносяцца да аднаго і таго ж слова. Збіралі, падкрэсліваем як дапаўненне, адказваюць на адно і тое самае пытанне аднародныя члены сказа. Глядзім, сябры, калі мы з вами будзем ставіць косачку пры аднародных, калі не. Калі ў нас проста будуць ісці падрад аднародныя без злучнікаў, абавязкова памятайце, што заўсёды аднародныя члены гэта ў нас кружочкі. Вось грыбы і ягады гэта былі кружочкі. Грыбы, ягады, цукеркі, вось гэта будуць без злучнікаў аднародныя. Далей, запамінайце, перад словамі затое, але, хоць, мы з вами заўсёды будзем ставіць косачку. Запамінайце, гэта вельмі важна. Яшчэ ёсць такое разуменне, як пары. Вучымся лічыць. Раз аднародныя, два аднародныя, тры, чатыры. Чатыры аднародных злучнікаў удвая менш, значыць раз і два злучнікі. І яшчэ косачак удвая менш, чым злучнікаў. Адна косачка. Глядзіце, мамуля і тата, коска, дзядуля і бабуля. Вось гэта будуць нашы пары. Памятайце, што ў нас могуць быць злучнікі перад кожным з аднародных. І грыбы, і ягады, і цукеркі. А вось глядзіце, тут вельмі важна заўважыць. Глядзіце. Раз косачка, два косачка, перад гэтым і перад гэтым. Перад першым і косачку не ставім. І яшчэ, вось гэта і можа быць прапушчана, але ўсё роўна наша схема, вось такая, яна захоўваецца. Супер. Яшчэ вельмі важна вам зразумець, што ў нас ёсць азначэнне. Азначэнне мы падкрэсліваем хвалістай, адказваюць на пытанні які, чый. І ў нас ёсць азначэнні аднародныя, неаднародныя. Пры аднародных косачка будзе. Пры неаднародных косачкі не будзе. Неаднародныя не будзе. Глядзіце, аднародны апісваць прадмет з аднаго боку. Напрыклад, я ўзяла бок колер. Магу сказаць зялёныя, чырвоныя яблыкі. Чырвоныя, ну і яблыкі. Яны ў нас апісваюць з боку колеру, значыць ставім косачку. Калі яны апісваюць прадмет з розных бакоў, я коску ставіць не буду, і гэта будуць неаднародныя. Напрыклад, сінія, татавы, боты. Глядзім, сіняя гэта колер. Татавы гэта прыналежнасць асобе. Яны апісваюць зусім розных бакоў, значыць косачкі тут няма. Спадзяюся, вы гэта зразумелі, на практыцы гэта пабачым. Калі не ставім косачку. Пры адзіночных злучніках у нас можа быць грыбы і ягады, грыбы ці цукеркі, або тут можа быць супер. У фразеалагізмах самы базавы фразеалагізм, я думаю, яго ведаюць усе. Ні рыба, ні мяса. Увогуле, вам сакрэт адкрываю. У межах фразеалагізмаў ніякіх знакаў прыпынку. Глядзіце, тут мы нічога не ставім. Супер. У нас ёсць такое разуменне, як розныя злучнікі. Яны могуць быць зусім розныя па сваім значэнні. Глядзіце, і або грыбы, і ягады, або
цукеркі, напрыклад. Глядзіце, грыбы і ягады, гэта я спалучаю ўсё одну, або, вось размяжоўваю, грыбы і ягады, або цукеркі. Зусім розныя значэнні ў злучнікаў, значыць, косачкі не ставім. Перад першай часткай парных злучнікаў. Парныя злучнікі, памятаеце, вось было вось тут, вось. Супер, значыць, перад першай частачкай мы не ставім. Сябры, вось зараз вельмі важны момант. Ёсць такое яшчэ паняцце, як абагульняльныя словы. Што такое абагульняльныя словы? Я вам магу сказаць, усе людзі. І потым пачаць пералічваць. Жанчыны, мужчыны, дзяўчынкі, хлопцы. І калі я кажу спачатку шырокае паняцце, потым вузенькія, гэта будуць абагульняльныя. Вось слова «усе», яно адзначаецца вось так, абагульняльнае слова. І потым кажу жанчыны, мужчыны, дзяўчынкі. Вось такая схема. Глядзіце, гэта абагульняльнае слово можа стаяць перад аднароднымі, і тады мы будзем ставіць двукроп'е. Усе. Хлопцы. Дзяўчаты. І гэтак далей. Калі ў нас слова «усе» будзе стаяць пасля нашых аднародных, я буду ставіць працяжнік. Усе былі ў хаце. І глядзіце, ёсць яшчэ такі момант, калі ў нас абагульняльнае слова будзе перад аднароднымі і пасля будзе сказ. Будзем ставіць і працяжнік, і двукроп'е. Паказваю прыклад. Усе. Дзяўчаты. Дзяўчаты. Хлопцы. Давайте хопіць. Збіраліся. Збіраліся. Есці. Глядзім. Я магу выкрасліць дзяўчаты і хлопцы. Усе збіраліся есці. Значыць, усе гэта абагульняльнае слово стаіць перад аднароднымі. Стаўлю двукроп'е. І потым яшчэ ідзе сказ. Стаўлю працяжнік. Давайте гэта зараз мы на практыцы заўважым. Глядзім, сябры. Адзначце сказы, у якіх на месцы пропуску трэба паставіць коску. Гіпапатам корміцца на зямлі, хоць жыве і ў вадзе. Перад хоць заўсёды коска. Вось тут ставім косачку заўсёды перад хоць, перад затое, перад але, перад запамінаем. Зімой да кармушкі за маім акном прылетаюць снегіры, ці сінішкі, ці вераб'і. Памятаем, вось такая была схемка ў нас. У нас перад першым аднародным ці было прапушчана. Але схема ўсё роўна захоўваецца. Значыць, тут коску ставім. Гэта не пары. Бачым. Далей. Уссурыйскія яноты з Белавежскай пушчы выстаўлены ў Гродзенскім заалагічным садзе у якасці прадстаўнікоў не толькі далёкаўсходняй, але і мясцовай фаўны. Абавязкова перадалей косачка. Міколу аштрафавалі ні за што, ні пра што. Гэта ў нас усё фразеалагізм. Значыць, іх ні за што штрафавалі. У межах фразеалагізмаў коску не ставім. Бывала, нідзе не пачуеш яе голас. Я кажу, нідзе, шырокае паняцце. А потым, дзе іменно? І я потым паглыбляюся. Ні дома, ні на вуліцы. Значыць, тут у нас будзе вось такая схема, дзе абагульняльнае слово будзе перад аднароднымі. Адказік 1, 2, 3, таму што трэба было косачка. Глядзім, апошняе заданне. Азначце сказы, у якіх на месцы пропуску трэба паставіць коску. Дзе шчырая праца, там пуста. А дзе лянота або нядбайнасць, там пуста. Памятаем. Або гэта адзіночны злучнік, коску не ставім. Восень надае наваколлю не толькі адценне чысціні празрыстасці, але і лёгкае адчуванне суму. Перадале заўсёды коска. Успрымаю душой сваю родную мову. Адгукаюся сэрцам на пяшчотнае бацькоўскае слово. Глядзіце, пяшчотнае і бацькоўскае – гэта аднароднае значэнне ці не? Не, гэта не аднароднае значэнне. Слова належыць бацьку, гэта прыналежнасць бацькоўская, ну гэта проста яго стан, можам так сказаць. Значыць, гэта не аднароднае значэнне. Напішу не аднароднае значэнне. Значыць, мы коску не ставім. Усё было мне мила тут. Усё! А што іменно стаіць перад аднароднымі? Паглыбляемся, значыць, з двукроп'я. Над днём а нам зялёны кут, палі шырокія, узгоркі і смоль сасны і ў небе зоркі. Спачатку шырокае паняцце, потым больш вузкія. Цяжкая, затое пачэсная праца ў хлебароба. Перад затое заўсёды косачка. 2-5 гэта супер лёгенька рашаецца. Сябры, мы з вами за некалькі хвіліначак паглядзелі ўсё правіла. На курсе ў нас будзе яшчэ больш карысна. Наш курс гэта 8 онлайн-заняткаў на месяц, працягласцю 10-90 хвілін. Канешне, як і зараз там будзе і тэорыя, і практыка. У вас ёсць чаты падчас занятку. Для чаго? Навошта гэта ўсё? Вы можете там задаваць любыя свае пытанні, просто тое, што вас хвалюе, пішаце, я ўсё заўважаю і на ўсё адказваю. Дамашка у нас ёсць у зручным прыкладанні дадатку. Вы адкрываеце там заданне, там правільны адказ, потым там тлумачэнне. Калі вам штосьці незразумела, вы абавязкова можете напісаць мне. У нас
пастаянная зваротная сувязь на ўсё вам адказвае. Калі вам спадабалася, абавязкова цісніце падабайку і вось па гэтай спасылцы записывайцеся на наш курс. Вас усіх абдымаю, моцна цалую і чакаю на наступных відэа. Усім да пабачэння!